Сальвете, шановныя сябры! Гэта я з вами на лаціне павіталася, адной з самых старажытных моў свету, якая зараз лічыцца мёртвай, то бок ні адзін народ на ёй не размаўляе. Але ж не так даўно, да 6 стагоддзя нашай эры, яна была афіцыйнай мовай найвялікшай дзяржавы свету, неабсяжнай рымскай імперыі. Захапіўшы новыя тэрыторыі, рымляне імкнуліся замяніць тамтэйшыя мовы лацінай. На ёй пісалі навуковыя трактаты, літаратурныя і рэлігійныя творы, дзяржаўныя пастановы, горы тэкстаў карацей. А потым хоп, і крах імперыі, і лацінская пачала паступова адыходзіць, пакуль не знікла забудзённага ўжытку. «О темпере о морес», як казалі тады. Але ж хіба можа сканаць такая спадчына? Яна засталася, вядома. З лаціны нарадзіліся сучасныя італьянская, французская, іспанская, партугальская, румынская і іншыя мовы. Яна дагэтуль жыве ў мовах розных навук і ў медыцынскіх рэцэптах таксама. Ну і, вядома, у крылатых выразах, якіх рымляне навыдавалі ого-го колькі. Вось імі мы сёння і зоймемся. Мы пашукаем, ці ёсць адпаведнікі лацінскім прыказкам і прымаўкам у беларускай нашай мове. Ну што, рушым? Тэма ў нас сёння пра сяброўства. Ой, дарэчы, а вы заўважылі, што калі на лаціне нешта прамаўляеш, хочацца так важна падняць палец і паківаць ім. Клаўдій вічінус клаўдзікат іпсе брэвій. А перакладаецца, між іншым, гэта так. Сусед кульгавага хутка і сам пачынае кульгаць. Ну што, нагадвае што-небудзь? Ну, вядома, гэта ж выраз, з кім павядзешся, ад таго і набярэшся. А вось яшчэ так можна. Да якіх прыстанеш, такім і станеш. Каго ў сябрах маеш, так і спяваеш. Наступнае лацінскае выслоўе. Ауксілія умілія фірма кансесус фачет. Пераклад трэба? Ну, няўжо не зразумелі? Жартую, зараз будзе, добра. Згода робіць моцнай слабую дапамогу. А ў нас ёсць нешта падобнае? Ну, вядома, ёсць. Вось слухайце. Згодай свет трымаецца, як прыгожа. А вось яшчэ. Дружныя ластаўкі і ката заклююць. Ну так. Статак моцны чарадою, а людзі грамадою. Калі робіш у купе, не баліць у пупе. Ну вось так вам, рымляне. Далей. Калес антикес сервис ветерес эт амикес. Беражы старыя сцежкі і старых сяброў. Ну, а што беларускае прапануем? Калі ласка, адзін стары сябрук даражэй за новых двух. Знаёма? Знаёма. Новых сяброў нажывай, але і старых не забывай. А вось вам і крыху скепсісу ад старажытных рымлян. Дум фервет ола вівіт амічіта. Пакуль кіпіць кацёл, жыве сяброўства. Ну, у нас таксама такое кажуць, нешта падобнае. Напрыклад, каля поўнай міскі шмат сяброў. Так? Ну так. Дзе мёд, там і мухі. Дзе шмат прысмак, там зграя сабак. На ласы кусок знойдзецца раток. А вось ужо зусім безнадзейнае, ну шырока вядомае. Ома омені люпус эст. Чалавек чалавеку воўк. А нашы варыянты вось такія будуць. Быка бойся спераду, а чалавека з усіх бакоў. У адной бярлозе два мядзведзі не жывуць. Не карай Божа нічым, як сябрам ліхім. Ну так бывае і такое, на жаль. Але ўсё ж лепей, калі homo homini amicus est. Чалавек чалавеку сябр. Ну, бо vita sine amicis tristitia est. Жыццё без сяброў – гэта сум. Усе гэта добра ведаюць, нездарма ж беларусы кажуць, чалавек без сябра, што ежа без солі. Ці так, чалавек без сябра, што дрэва без карэняў. І гэта насамрэч так. Жадаю ўсім, каб побач былі толькі самыя верныя сябры. Ну, а ў мяне на сёння ўсё. Калі у вас ёсць што дадаць, калі ласка, пішыце. Те відэры! Да сустрэчы ў ладным перакладзе на каранях і вытоках добрага канала.